У виконанні Назара і Вероніки Дашкевич для вас звучить пісня «Зорка у небі нам зазяла». Сустракайте! Божае нараджэнне – гэта радасць, весялосць і, вядома ж, музыка. Сёння мы пачуем шмат разнастайных музычных твораў. Адзін з іх – «Фантазія» Фернанда Сора. У выкананні Вікторыі Грынкевіч. Вітаем!
А зараз своїм майстерством з нами хоче поділитися Мар'яна Коц, яка на цимбалах виконає дві музичні композиції «Тихая ночь» и «Люли мой Езусе». Ваши аплодисменты. У выкананні Валерии Ермаковой прогучыць песня «Каралі тры ішлі». Падтрымаем Валерию аплодисментами.